Вітаю, шановныя сябры! Сёння мы пачынаем новы цыкл гутарак, які называецца «Героі беларускай гісторыі». Мы будзем казаць пра асобы, якія паўплывалі на гісторыю нашай краіны, на нас з вамі, асобы, якія сапраўды можна назваць гістарычнымі, таму што праз іх провід тварыў гісторыю. Калі мы чытаем кнігу кніг, Біблію, то мы бачым, што гэта кніга яна складаецца з біяграфіяў людзей у значнай ступені. У вялікай ступені нават складаецца. Мы бачым біяграфію Абрагама, Ізаака, Якуба, мы бачым біяграфію Давіда, Господа нашага Ісуса Хрыста. Мы знаёмыя з многімі момантамі біяграфіі апосталаў, Пятра, Паўла, Яна. І гэта дае магчымасць спазнаць Слова Божае, волю Божую для чалавека значна бліжэй. Так і ў нашай гісторыі, калі мы будзем спазнаваць тых людзей, якія тварылі эту гісторыю, якія ў гісторыі пакінулі значны след, якія зрабілі вялікі ўплыў на сваё пакаленне, на наступнае пакаленне, то мы можам значна лепш зразумець сённяшні дзень і нават трошкі бачыць дзень наступны, будучы дзень. Таму вось сёння першая такая лекцыя, якая будзе прысвечана Івану Луцкевічу. Іван Луцкевіч у гэтым годзе адзначае свой 140-гадовы юбілей. Менавіта ў чэрвені 1881 году ён нарадзіўся. І менавіта з ягоным імем звязана тое, што мы называем наша ніўскае адраджэнне. Наша ніўскае адраджэнне, якое сапраўды сфармавала нашу сучасную культуру, літаратуру, мову ў значнай ступені, і якое паспрыяла таму, што Беларусь з'явілася на мапе Еўропы менавіта як Беларусь, як беларуская дзяржава, Беларуская народная рэспубліка і пазней Рэспубліка Беларусь. Сёння Іван Луцкевіч. Іван Луцкевіч гэта асоба неардынарная. Ён пражыў даволі невялікае жыццё, усяго 38 год, але за гэта жыццё паспеў зрабіць вельмі шмат. Ён стаяў ля вытокаў большасці беларускіх арганізацый у пачатку 20-го стагоддзя. Менавіта ён стаяў ля вытокаў абвяшчэння незалежнасці Беларускай народнай рэспублікі 25 сакавіка 1918 году. Менавіта ён стаяў ля вытокаў станаўлення асабістага, асабовага станаўлення такіх выдатных беларускіх літаратараў, як Янка Купала, як Максім Богданович. Ён заснаваў першы беларускі музей з такой назвай, і ён стаяў ля вытокаў беларускага мастацтва у шырокім сэнсе гэтага слова. Вось гэта асоба. Нарадзіўся ён 9 чэрвеня 1881 году. Ягоных бацькоў звалі Ян і Соф'я. Гэта сям'я, якая мела шляхецкі радавод. Ягоны бацька меў герб на віна, і яно перайшло да Івана таксама. Ён быў першым дзіцём у сям'і, быў першынцам. Менавіта з яго пачынаецца такая вялікая сям'я Луцкевічаў. Ну, прынамсі, калі яго бацька жаніўся другі раз, першая жонка яго памерла, а другую жонку, Ян Баляслаў Луцкевіч, ён узяў з роду Лычкоўскіх, Соф'я Лычкоўская. Соф'я Лычкоўская, якая мела ў сваім пасагу, такім у сваім увалоданні маёнтак Ракуцёўшчына. Сёння мы ведаем, што гэта звязана з Богдановичам, Максімам Богдановичам, і сёння там праводзіцца святы паэзіі. Вось гэты маёнтак Ракуцёўшчына, ён быў родавым маёнткам маці Івана Луцкевіча і яго брата Антона Луцкевіча. Антон Луцкевіч таксама неардынарная асоба, але трошкі пазней па яго пагавору. Бацька ягоны быў вайскоўцам, ён удзельнічаў у Крымскай вайне на баку Расійскай імперіі. Пазней ён пайшоў у адстаўку. Стэфан Луцкевіч, дзядзька Івана, ён удзельнічаў у паўстанні, і не проста удзельнічаў, ён загінуў у 1863 годзе. І як успамінаў сам Іван, памяць пра паўстанне, памяць пра напалеонаўскія войны і памяць пра тых герояў, якія склалі свае галовы за вызваленне айчыны, яна заўсёды была ў нашай сям'і. У 1880 годзе ягоны бацька Ян Баляслаў, ён узяў шлюб з Соф'яй Лычкоўскай. У наступным годзе ў іх нарадзіўся першы сын Іван. Яго назвалі
Ян Герман. Ён быў каталіцкага веравызнання, яго бацькі каталіцкае было веравызнання, і нарадзіўся ён на тэрыторыі сённяшняй Літвы, Літоўскай рэспублікі, у горадзе Шаулі, сённяшні Шаўляй. Яго хрысцілі вось у знакамітым шавельскім касцёле, і пры нараджэнні, як я ўжо казаў, далі імя Ян Герман. Ян Герман Луцкевіч. Бацька быў арандатарам, і таксама ён працаваў на чыгунцы. І вось, дзякуючы таму, што ён быў чыгуначнікам, ён мог зарабляць даволі такія прыстойныя грошы, але разам з тым ягоная прафесія патрабавала даволі шырокай геаграфіі месца жыхарства. А Луцкевічы мянялі месца жыхарства перыядычна. Іван Луцкевіч нарадзіўся ў Шаўлях, але пазней сям'я яго пераехала ў Лібаву, сённяшні горад Ліепая, у Латвіі. І вось у Лібаве ён пачаў навучанне, ён пайшоў у гімназію, пачатковую адукацыю ён атрымаў дома, ягоная маці ведала некалькі моваў заходніх, ведала класічныя мовы, і ён атрымаў добрую хатнюю адукацыю. Але, безумоўна, каб вучыцца ва ўніверсітэце, патрэбна была адукацыя гімназічная. Проста без гімназічнага такога атэстату ва ўніверсітэты атрымаць вышэйшую адукацыю было немагчыма. Таму ён паступае ў Лібаве ў гімназію, ён навучаецца там, і ў гэты момант у Лібаве пачынаецца вялікае нацыянальнае прабуджэнне сярод вучняў. А на той момант яму было 7-8 гадоў, і ўжо ў гэтым веку ён зразумеў, што патрэбна выбіраць, таму што былі вучні розных нацыянальнасцяў. Былі латышы, літоўцы, немцы, палякі, прадстаўнікі кожнай з гэтых нацый, вучні, яны гуртаваліся ў свае так званыя зямляцтвы. Яны гуртаваліся па мове, па паходжанні, і часам яны нават, скажем так, высвятлялі адносіны з дапамогай кулакоў. І вось браты Луцкевічы, Іван, а пазней да яго далучыўся яшчэ меншы брат Антон, яны вымушаны былі станавіцца на той ці іншы бок. Івану, напрыклад, сама больш падабаліся літоўцы. Ён лічыў, што да літоўцаў найбольш блізкі народ беларусы, але разумеў, што гэта народ балтскі, мова вельмі адрозніваецца ад беларускай. І вось у гэты момант прыходзіць першае такое адкрыццё, што ён беларус. Ён знаёміцца з тымі кніжкамі беларускай літаратуры, якія на той момант выйшлі, і у першую чаргу з кніжкамі Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Рэч у тым, што ягоны бацька асабіста быў знаёмы з Дуніна-Марцінкевічам. Пэўны час яны мелі маёнткі побач. На Бабруйшчыне, там, дзе нарадзіўся Дуніна-Марцінкевіч, там меў свой невялічкі такой арандаваны кавалачак зямлі і Ян Баляслаў Луцкевіч, і вось яны асабіста былі знаёмыя. Верагодна, што праз гэта знаёмства ў сям'і Луцкевічаў з'явіліся кніжкі, напісаныя і выдадзеныя Дунінам Марцінкевічам яшчэ напярэдадні паўстання Каліноўскага. Усе яны выйшлі ў Менску. І вось знаёмства з гэтымі кніжкамі і гутаркі з тымі людзьмі, якія былі ў асяроддзі ягонага бацькі, яны прыводзяць да высновы маладога хлопца, што ён не літовец, не латыш, не паляк, не немец, ён беларус. Гэта адкрыццё перавярнула ўсё яго жыццё. Ён зразумеў, што вельмі прыкрая сітуацыя, калі чалавек павінен сам даходзіць да таго, ён павінен сам праводзіць вялікую такую працу, каб зразумець, хто ён паводле нацыянальнасці. І ён убачыў, што беларусы знаходзяцца ў такім не вельмі прывабным становішчы адносна іншых нацыянальнасцяў, што няма школаў на беларускай мове, што увогуле многія людзі лічаць сябе ці тутэйшымі, ці рускімі, ці палякамі, але ні ў якім разе не прызнаюцца да сваёй нацыянальнасці. Ён нават казаў, што саромеюцца сваёй нацыянальнасці. І вось гэта яго вельмі моцна зачапіла. Зачапіла так, што ён сведчыў, што балела душа ўсё жыццё. І вот усё жыццё сваё нядоўгае ён прысвяціў для таго, каб гэту сітуацыю выправіць, каб называцца беларусам было годна і ганарова. У 1897 годзе сям'я набывае домік у Менску на вуліцы Садовай. Гэта раён сённяшняга музея Янкі Купалы. І ў гэты домік перасяляюцца ўсе сямейныя, уся сям'я Луцкевічаў. У гэты час нараджаецца ўжо ў 1884 годзе брат Антон, нараджаецца яшчэ малодшы брат Стэфан, нараджаецца сястра Эмілія, яшчэ адна сястра у малыя гады яна памерла,
І вось усе Луцкевічы яны пераязджаюць у Менск. У Менску яны працягваюць навучанне ў рэальнай гімназіі. І вось тут яны знаёмяцца з надзвычайнымі людзьмі. Дзве надзвычайныя асобы, якія паўплывалі на Івана яшчэ больш. Гэта археолог Генрык Татур і пісьменнік, паэт Карусь Каганец. Вось гэтыя два менчукі, якія на той момант валодалі значнымі гістарычнымі ведамі і якія, так ці інакш, з якімі ён сутыкаўся ў гімназіі праз гімназічныя свае заняткі, яны зрабілі на яго надзвычайны ўплыў. Генрык Татур, ён патлумачыў яму, што вельмі шмат з гісторыі нашай, вельмі шмат знаходак можна здабыць праз археалогію ў зямлі. Проста скарбы закапаныя, іх трэба знайсці, адкапаць, ачысціць, і тады яны будуць блішчэць, яны заблішчаць новым святлом, і гэта новае святло асвеціць шматлікія сэрцы. А Карусь Каганец, ён дзівоснага лёсу чалавек, сын паўстанца, ссыльнага паўстанца, нарадзіўся ў Табольску, прыехаў у Беларусь, і ён давёў, што ёсць жывы пароль паўстанцаў Каліноўскага. А пароль паўстанцаў Каліноўскага гучаў так: «Каго любіш, люблю Беларусь», то ўзаемна. І вось у гімназічныя гады, калі яму было 16 гадоў, Іван Луцкевіч даведваецца гэты пароль: «Каго любіш, люблю Беларусь», то ўзаемна. І гэты пароль ён даведваецца ад Каруся Каганца. І вось гэтая рэчаіснасць, яны пачынаюць яшчэ больш уплываць на Івана Луцкевіча, і ён пачынае дзейнічаць. Разам з сваім братам Антонам яны ствараюць гурток, першы беларускі гурток у Менскай гімназіі. Гэта гімназія, яна была даволі спецыфічнай установай, таму што там вучыліся дзеці чыноўнікаў, шляхты, святароў, дзеці, якія павінны былі паступаць ва ўніверсітэты і якія павінны так ці інакш імкнуцца да вышэйшай навукі. У большасці сваёй яны, канешне, прызнавалі сябе ці да расейцаў, ці да палякаў. І вось тут ствараецца вось гэты гурток. Гуртуецца першы беларускі гурток, людзей, якія называюць сябе беларусамі. Нагадаю, што 1897 год знакаміты тым, што ў Менску памірае паэт Янка Лучына, Іван Неслухоўскі. Ён пакінуў пасля сябе значную спадчыну. І адну з ягоных кніжак пазней перавыдаюць браты Іван і Антон Луцкевічы разам з Вацлавам Івановскім у Петербургу. Дык вось гэта пахаванне Янкі Лучыны, пераезд Луцкевічаў, яны пачынаюць у Менску такое беларускае жыццё. Вельмі важны момант, што праз некаторы час, закончыўшы гімназію, Іван Луцкевіч ён паступае ў Петербургскі універсітэт, Санкт-Петербургскі імператарскі універсітэт. Ён паступае на юрыдычны факультэт, хоча ісці шляхам Каліноўскага. Нагадаю, што Кастусь Каліноўскі таксама вучыўся ў тым жа універсітэце па той жа спецыяльнасці. Ён быў нават кандыдатам права, кандыдатам камеральных навук. І вось на той самы факультэт, можа быць, у тых самых аўдыторыях навучаецца герой наш Іван Луцкевіч. Яму на той момант 20 гадоў, ён пачынае вельмі сур'ёзна цікавіцца рэвалюцыйным рухам. Ён разумее, што ў сталіцы Расійскай імперіі сабраныя ўсе прагрэсіўныя людзі з прагрэсіўным мысленнем, людзі, якія лічаць, што самадзяржаўны лад ён не адпавядае самой істоце чалавека, што трэба змагацца супраць дэспатызму. Гэта людзі розных нацыянальнасцяў: расейцы, габрэі, палякі, літувісы, латышы. І вось ён шукае прыхільнікаў таго светапогляду, у якім ён жыве. Ён разумее, што самадзяржаўная Расійская імперія яна ніколі не дасць свабоды Беларусі, за свабоду трэба змагацца. І ў гэты момант ён знаходзіць пэўныя, скажем так, асяродкі, рэвалюцыйныя колы. Асабліва яму падабаецца партыя сацыялістаў-рэвалюцыянераў ці эсэраў. Ён да іх далучаецца і пачынае такое знаёмства. Але разам з тым ён знаёміцца з вельмі цікавым чалавекам, сваім земляком Вацлавам Івановскім. Вацлав Івановскі, сын такога абшарніка, сын вядомага бізнесоўца, скажем так, з сучаснай мовай у Расійскай імперіі, Леанарда Івановскага, заможны чалавек, хімік, які вывучае хімію, эксперыментальную хімію. Вось гэтае знаёмства, яно вельмі моцна ўплывае на Івана Луцкевіча. Вацлав Івановскі быў старэйшы на яго за год. Ён нарадзіўся на год старэйшы за Івана. Ён нарадзіўся ў чэрвені 1880 году. І вось менавіта Вацлав Івановскі яго пераконвае, што перш чым рэвалюцыя, трэба заняцца працай такой арганічнай, трэба заняцца справамі ўзняцця нацыянальнага духу, нацыянальнай годнасці. А гэта пачынаецца з культуры.
І вось яны разам з Івановскім, са сваім братам Антонам Луцкевічам, яны ствараюць першы беларускі студэнцкі гурток. Ён называецца Круг беларускай прасветы і культуры. Яны ставяць сабе за мэту выдаваць беларускія кніжкі, беларускія паэзіі, беларускую паэзію, каб сфармавалася беларуская літаратура, каб беларуская ідэя была не толькі ў сэрцах, але на паперы, каб яна перадавалася з пакалення ў пакаленне, каб гэта літаратура заклікала да змагання за Беларусь. І вось першую кніжку, якую яны выдаюць, гэта кніга «Вязанка». «Вязанка» – гэта зборнік апавяданняў і вершаў Янкі Лучыны. Увогуле Іван любіў Лучыну, любіў ягоную паэзію, любіў ягоныя, скажем, такія словы, як «Сонца навукі заззяе над нашай краінай». І менавіта вось назва беларускай газеты, яна праходзіць, газеты «Наша Ніва», яна праходзіць менавіта з паэзіі Янкі Лучыны. Першая кніжка выйшла, і прадмову да яе напісаў менавіта Іван. Пазней яны выдалі калядную пісанку, велікодную пісанку. Гэта такі зборнік апавяданняў, вершаў, такіх невялікіх такіх публіцыстычных абразкоў, якія паказвалі, што беларуская мова, беларуская літаратура жыве. Фактычна на той момант гэта былі нелегальныя выданні. Фактычна проста цэнзура глядзела гэта скрозь пальцы. Але праца пайшла. І вось у гэты момант Іван зноў пераключаецца на рэвалюцыйную дзейнасць. Ён лічыць, што патрэбна нешта рабіць у студэнцкім асяродку. У той момант для імперіі была найвялікшая небяспека менавіта ў асяроддзі студэнтаў. Увогуле, менавіта са студэнцкіх выступленняў пачаўся такі масавы рэвалюцыйны рух. Менавіта ў 1899 годзе, калі былі зменены правілы расійскіх універсітэтаў, і студэнты выйшлі на вуліцы, гэты рух не заціхаў. І вось да студэнцкага руху далучаецца, маніфестацыйнага руху далучаецца Іван Луцкевіч. Гэта прывяло яго з такой вельмі небяспечнай жыццёвай сітуацыі. Ён апынуўся ў турме. І не проста ў турме, а ў знакамітых, сумна знакамітых пецярбургскіх крэстах. Гэта турма такая палітычная, якой быў вельмі такі суровы рэжым. І там, вось менавіта ў 1902 годзе, Іван Луцкевіч, ён захварэў. Захварэў на сухоты, туберкулёз. Гэтая хвароба яго і прывяла ў магілу. Гэтая хвароба паспрыяла таму, што жыццё яго скончылася вельмі рана. Ён прасядзеў 4 месяцы ў вязніцы і ўжо за гэтыя 4 месяцы здолеў значна падарваць сваё здароўе. Выйшаўшы з турмы, яго вызвалілі, таму што не было такіх значных доказаў ягонай датычнасці да эсэраўскай арганізацыі. Іван Луцкевіч, вельмі цікавы момант, што ён выходзіць поўны энтузіязма стварыць беларускую рэвалюцыйную партыю. А ён лічыў, што эсэры добра, але эсэры гэта расійская партыя. Ёсць таксама польская партыя сацыялістычная, ёсць таксама габрэйская партыя «Бунт», усеагульны габрэйскі рабочы саюз у Расіі, Польшчы і Літве. Але трэба беларуская рэвалюцыйная партыя. І вось праз некалькі месяцаў пасля выхаду з турмы ён пачынае зноў жа працягваць гэту дзейнасць, і ствараецца беларуская рэвалюцыйная грамада. Так яе назвалі. Туды ўваходзяць і браты Луцкевічы, і цётка Алаіза Пашкевіч, і Вацлаў Івановскі. Пазней далучаюцца Александр Уласаў, будучы рэдактар «Нашай Нівы», і шэраг іншых людзей знакамітых, той самы Вацлаў Ластоўскі. На самым пачатку гэта партыя была такая, нешматлікая, але яна ставіла сабе за мэту звяржэння самадзяржаўя ў расійскай імперіі і вяртання аўтаноміі ці незалежнасці Беларусі. У 1903 годзе гэта партыя змяніла назву на беларуская сацыялістычная грамада. І вось гэта была першая беларуская такая нацыянальная партыя, у межах якой, у прынцыпе, і фармавалася беларуская палітычная эліта. Найбольш зорны час для партыі надышоў, канешне, з пачаткам рэвалюцыі 1905 году. Рэч у тым, што 9 студзеня 1905 году у Пецярбургу адбыліся вялікія падзеі. Была расстраляна дэманстрацыя, крывавая нядзеля, і па ўсёй расійскай імперіі пачаліся рэвалюцыйныя выступы. Дзесяткі, сотні тысяч людзей яны выйшлі на вуліцы, пачаўся всеагульны страйк у падтрымку тых людзей, якія загінулі ў Пецярбургу, па падтрымку у знак салідарнасці з імі. І гэта прывяло да таго, што пачалася рэвалюцыя, якая змяніла ўвесь палітычны лад расійскай імперіі. У гэты момант Іван Луцкевіч асабіста ён быў у Вене.
Рэч у тым, што ён пакідае юрыдычныя навукі, ён лічыць, што бессэнсоўна вучыцца на юрыста ў той краіне, дзе фактычна права не існуе, дзе права не працуе, і ён пераключаецца на археолага. Ён ідзе вось у археалагічны інстытут, і яму выдзяляюць стыпендыю для навучання і стажыроўкі ў Венскім універсітэце. Ён едзе за межы расійскай імперіі. У Вене ён сустракаецца са шматлікімі украінцамі, чэхамі, палякамі, якія таксама змагаюцца за вызваленне свайго краю. І ў Вене яго выкладае прафесар Ягіч, знакаміты знаўца славянскіх старажытнасцяў. І менавіта ў Вене праз знаёмства з гэтым колам яно пашырае кругагляд Івана Луцкевіча, і там жа ён знаёміцца з украінскімі святарамі. Украінскія святары, якіх пасылаў вучыцца ў Вену мітрапаліт Андрэй Шаптыцкі. Фактычна ён так ускосна пачынае знаёмства сваё з Андрэем Шаптыцкім. Андрэй Шаптыцкі – гэта галіцкі мітрапаліт, які лічыў, што украінства, украінскае нацыянальнае адраджэнне, яно можа быць толькі на хрысціянскім грунце. Таму што царква – гэта той інстытут, тое асяроддзе, якое гуртуе вакол сябе ўсю нацыю. І міністр, і граф, і князь ходзяць у царкву, і ходзяць у царкву селянін, ходзяць у царкву дворнік, рабочы. І ўсе яны аб'яднаныя ў адно містычнае цела Христовае. І вось мітрапаліт Андрэй Шаптыцкі, ён пачынае ўводзіць украінскую мову ў царкву, ён пачынае карыстацца украінскімі перакладамі Бібліі, і вось ён стварае такую цэлае асяроддзе украінскіх грэка-каталіцкіх святароў, якія ствараюць вось тоеснасць менавіта украінства само, заходнеукраінскую тоеснасць. Вось у такім асяроддзі знаходзіцца Іван Луцкевіч у Вене. З Вены ён пераязджае ў Львоў, і ў Львове ўжо асабіста знаёміцца з мітрапалітам Андрэем Шаптыцкім, і ўжо са Львова, пачуўшы пра крывавую нядзелю ў Петербургу, ён прыязджае ў сталіцу расійскай імперіі, каб узяць удзел у рэвалюцыйным руху. Вельмі цікавы момант, што ён мяняе сабе пашпарт, канешне, безумоўна, пад сваім сапраўдным імем ён ужо не можа выступаць, ён ужо палітычна асуджаны быў. Ён пераходзіць на нелегальнае становішча і пачынае разумець, што яму трэба вяртацца ў Менск. Вярнуўшыся ў Менск ад імя беларускай сацыялістычнай грамады, ён пачынае выступаць на мітынгах. А мітынгах было тады вельмі шмат. У канцы кастрычніка 1905 году ў Менску выйшла каля 10 000 чалавек. Гэта кожны 10-ы Менчук выйшаў на мітынг. Вось тады, калі адбыўся знакаміты курлоўскі расстрэл. Вось такія мітынгі, гэта быў далёка не адзіны мітынг. Ён выступае і кажа пра патрэбу нацыянальнага нараджэння, нацыянальнага вызвалення. Ён кажа пра патрэбу нацыянальнай свабоды. Вымушаны, як калісьці Кастусь Каліноўскі, накладваць на сябе грым, рабіць непазнавальным сваю знешнасць, каб паліцыя яго не ідэнтыфікавала і не арыштавала другім разам. Зразумела, што праз некаторы час, праз невялікі час за ім пачынаюць цікаваць паліцэйскія філёры. Это такія шпікі, вось, якія ў цывільным хадзілі на мітынгі, якія высочвалі тых людзей, якія былі найбольш актыўныя, пазней іх арыштоўвалі. Вось яго шукаюць філёры, і у гэты час ён разам з братам Антонам знаёміцца з сёстрамі Аляксандрай і Кацярынай Ізмайловіч. Сёстры Ізмайловіч, яны таксама жылі ў Менску. Іхны тата займаў пасаду генерала ў расійскай арміі, а яны былі ў партыі сацыялістаў-рэвалюцыянераў. І вось пасля курлоўскага расстрэлу, калі расійскія войскі расстралялі мірную дэманстрацыю ў Менску 31 кастрычніка 1905 году, па старым стылі 18 кастрычніка, тады загінула 80 чалавек. Менавіта ў гэты час пачынаюць рыхтаваць замах на менскага губернатара. Менскага губернатара Курлова абвінавачваюць у тым, што гэта ён аддаў загад страляць па людзях. І партыя сацыялістаў-рэвалюцыянераў асуджае яго на кару смерцю. Выканаць замах было даручана былому студэнту Івану Пуліхаву, а яго падтрымліваць павінна была Аляксандра Ізмайловіч. Гэты замах не ўдаўся, бомба не выбухнула, але Пуліхава і Ізмайловіч арыштавалі. Рэч у тым, што і Пуліхаў, і Ізмайловіч яны пэўны час былі сталымі гасцямі на кватэры Луцкевічаў. І паліцыя думае, што менавіта Луцкевічы таксама так ці інакш датычныя да гэтага замаху. І таму браты Іван і Антон Луцкевіч яны пераходзяць на нелегальнае становішча
канспіратыўнае становішча ўжо цалкам. Не наймаюць кватэраў, яны, як пісаў Іван Луцкевіч, мне даводзілася часам зімовымі начамі проста па Вільні, а яны выязджаюць у Вільню, перад гэтым проста па Вільні хадзіць. Ён хадзіў цэлую ноч, а раніцай ішоў дзесьці на працу, там піў гарбату і працаваў, таму што холадам было фактычна немагчыма дзе спаць. Ён баяўся наночыць у сваёй кватэры ці ў тых кватэрах, дзе яго маглі шукаць. Але разам з тым, канец 1905 году гэта маніфест аб свабодах. Маніфест, які гарантаваў свабоду сходаў, мітынгаў, свабоду друку, была фактычна аслаблена цэнзура. І гэтая рэвалюцыя, рэвалюцыйныя падзеі і рэвалюцыйныя дасягненні, вось гэты маніфест, ён паспрыяў таму, што фактычна была створана база, такая сітуацыя для таго, каб аднавіць беларускі друк. Першая беларуская газета, мы памятаем, яна на сучаснай беларускай мове, яна выйшла ў Гарадзенскай губерні, яе выдаў Кастусь Каліноўскі разам з Валерам Рублеўскім. А вось наступныя газеты гэта ўжо рабілі адраджэнцы пачатку 20 стагоддзя. Вось першай такой больш-менш рэгулярнай беларускай газетай стала «Наша доля». «Наша доля» пачала выходзіць у верасні 1906 году, аднак яна мела такі рэвалюцыйны характар, што пастаянна яна падпадала пад канфіскацыі, пастаянна былі нейкія судовыя працэсы. І таму паралельна з «Нашай доляй» у лістападзе 1906 году браты Луцкевічы, Александр Уласаў, яны засноўваюць газету «Наша Ніва», якая стала легендай, якая стала творцам беларускае нацыянальнае адраджэння і дала назву цэлай эпосе. Эпоха нашаніўскага адраджэння. Каб выдаваць газету, у той час патрэбны былі грошы. І грошы немалыя. Антон Луцкевіч, ён у 1912 годзе падлічыў, што на выданне «Нашай Нівы» пайшло 40 000 рублёў. 40 000 рублёў – гэта каласальныя грошы. А «Наша Ніва» выходзіла 6 гадоў. За 6 гадоў яны расходавалі 40 000 рублёў. Гэта пытанне і друку, гэта пытанне і памяшканняў, рэдакцыі, камандзіровак, гэта пытанне распаўсюду і гэтак далей, і гэтак далей. І фактычна нашаніўцы на чале з Іванам Луцкевічам, яны стаялі перад пастаяннай фінансавай праблемай, дзе браць грошы. І вось тут прыдалася вельмі моцная Іванова адукацыя як археолага, як гісторыка, як славіста. Ён пачынае шукаць старажытнасці і гэтыя старажытнасці збіраць у музей. А тыя старажытнасці, якія былі ў некалькіх асобніках, ён пачынае імі гандляваць, перапрадаваць і такім чынам атрымліваць грошы, якія былі патрэбныя для нашаніўскай працы. Ён таксама робіць розныя трансакцыі з купляй каштоўных папераў. Ён пераконвае заможных людзей, такіх, напрыклад, княгіня Магдалена Радзівіла, рабіць ахвяраванне на беларускі друк, на беларускую літаратуру. І менавіта дзякуючы ягонай энергіі, дзякуючы ягонай пасвячонасці, «Наша Ніва» бесперапынна выдавалася на працягу 9 гадоў. І яна стала фактычна такім штабам, цэнтрам беларускага нацыянальнага руху. Іван Луцкевіч у той момант ён жыў пад імем Іван Мялешка, у яго быў пашпарт на імя Івана Мялешкі. Ён пачынае таксама ствараць беларускі музей. Пазней беларускі музей гэты атрымаў назву «Беларускі музей імя Івана Луцкевіча». Як ствараўся музей? Рэч у тым, што на вуліцы Завальнай 7, дзе месцілася рэдакцыя «Нашай Нівы», адзін невялічкі пакойчык аддзялілі для знаходак Івана. Ён знайшоў статут 1588 году, арыгінальны. Ён знайшоў Евангелія Цяпінскага, ён знайшоў скарынаўскія старадрукі, шматлікія біблійныя кнігі рукапісныя, ён знайшоў татарскія алькітабы, ён знайшоў персцёнкі, сігнеты, манеты эпохі Вялікага княства Літоўскага, а нават яшчэ больш даўнейшыя. І ён пачынае гэту калекцыю апісваць, фармаваць. І ён кажа, што ўсё гэта сведчыць пра нашу старажытную выбітную гісторыю. Менавіта дзякуючы Івану Луцкевічу былі адроджаныя такія вось культура дэманстрацыі слуцкіх паясоў, таму што ён шукаў слуцкія паясы, ён знайшоў некалькі цэлых поўных паясоў даўжынёй 4 метры, вельмі дарагіх рэчаў, якія ён экспанаваў, ён паказваў, якая культура беларуская, якое мастацтва, якая мова, якія вялікія дасягненні былі ў Вялікім княстве Літоўскім. Вось гэты беларускі музей стаў адным з ягоных такіх, як скажам, вялікіх дасягненняў.
Другі момант, пра які ён клапаціўся, ці больш дакладна, можа быць і першы нават момант, гэта кадравы склад нашай нівы. Газету не мог пісаць адзін чалавек, не маглі пісаць два чалавекі. Наша ніва прэтэндавала на тое, што яна будзе голасам усяго беларускага народу. Таму патрэбна было шматлікіх карэспандэнцый з месцаў, з вёсак, з гарадоў, з мястэчак, там, дзе жылі беларускія людзі, патрыёты Беларусі, і яны маглі нешта пісаць у газету. І вось ён шукаў такіх людзей, ён з імі дамаўляўся, ён ім бясплатна даваў газету. І ён знайшоў некалькі соцень такіх людзей па ўсёй Беларусі. Гэтыя людзі выпісвалі нашу ніву і пісалі ў нашу ніву. Такія сельскія карэспандэнты, як Лявон Лобік, напрыклад, Лявон Гмырак. Нават вось Максім Гарэцкі, ён узгадваў, што дзякуючы Івану Луцкевічу увогуле патрапіў у нашу ніву. Іван Луцкевіч запрасіў Янку Купалу. Іван Луцкевіч зрабіў многае, каб уладкаваць Янку Купалу ў Вільні на пасаду бібліятэкара ў бібліятэку знання Барыса Даніловіча і забяспечыць яму заробак у 24 рублі. Гэта быў даволі значны заробак. І плюс у нашай ніве ён атрымліваў 6 рублёў. Каб мы разумелі, што 30 рублёў гэта такі сур'ёзны заробак, мы можам сказаць, што аренда кватэры ў Вільні на той час, двухпакаёвая кватэра ў Вільні на месяц каштавала 6 рублёў. 6 рублёў гэта ён плаціў за жытло, а астатнімі грашыма ён мог распараджацца. Таксама вельмі моцна Іван Луцкевіч, конечно, спрычыніўся да запрашэння Богдановича. Максім Богданович, ён жыў у Расіі, ён жыў у Ніжнім Новгарадзе, пазней у Яраслаўлі. І Іван Луцкевіч увесь час ён імкнуўся неяк запрасіць яго, запрасіць хаця б на летнія вакацыі, каб ён пабачыў гэта. Ён зразумеў, што паэзія яго унікальная, што паэзія яго моцная, што паэзія прыгожая, што гэта класік, ужо жывы класік, вось гэты юнак. І плюс да ўсяго Богданович, як і Іван Луцкевіч, ён быў хворы на сухоты. І вось гэтыя два чалавекі, якія былі вельмі хворыя, я хочу сказаць, што сухоты гэта хвароба не проста датычна аднаго чалавека, а гэта хвароба заразная. І тыя людзі, якія былі вакол сухотнікаў, асабліва ўжо на позняй стадыі, яны павінны былі пастаянна асцерагацца, яны не маглі доўгі час знаходзіцца ў адным памяшканні. Гэта стварала такія пэўныя нязручнасці. Вось гэта сухотнікі. Іван Луцкевіч і Максім Богданович яны сустрэліся у 1911 годзе. Вось людзі хворыя на сухоты, але людзі з велізарнымі душамі, з велізарнай сілай духу, якія верылі ў Беларусь. І гэта прывяло да... Цэлы цыкль напісаў Максім Богданович пад назвай «Старажытная Беларусь». Янка Купала прысвяціў яму верш свой. Сапраўды гэта быў чалавек, які быў душою беларускага нацыянальнага адраджэння. Вельмі моцна клапаціўся пра беларускае школьніцтва. У расійскай імперыі гэта было немагчыма. І таму ён заўсёды імкнуўся падтрымаць нелегальнае школьніцтва. Ён падтрымліваў Якуба Коласа, які удзельнічаў у з'ездзе настаўнікаў. Ён падтрымліваў таксама беларускі драматычна-музычны гурток на чале з Алесем Бурбісам. Увогуле з Алесем Бурбісам яго звязвала такае сяброўства. Алесь Бурбіс гэта такі рэвалюцыянер, які пазней стаў культурнікам. І вось Іван Луцкевіч стаяў ля вытокаў гэтага гуртка беларуска музычна-драматычнага. Ён лічыў, што беларуская культура павінна ахапіць усе сферы жыцця грамадства. У 1913 годзе Іван Луцкевіч выступае з такой ідэяй, каб адрадзіць Вялікае княства Літоўскае. Ён і разам з братам Антонам яны былі краёўцамі ў пэўным сэнсе. Ён лічыў, што Вялікае княства Літоўскае, як дзяржава, якую ведалі ўсе, яно павінна быць адроджана, а ўжо ў межах вось гэта адроджанае Вялікае княства Літоўскага павінна была так ці інакш вырашыцца лёс беларусаў. Ці гэта будуць дзве асобныя дзяржавы, Беларусь і Літва, ці гэта будзе нейкая злучаная федэратыўная ці канфедэратыўная дзяржава пад той жа назвай Вялікае княства Літоўскае. Ён вельмі моцна працаваў на тое, каб у пэўным сэнсе беларускае слова, беларускае пытанне прагучала на міжнароднай арэне. Ён некалькі разоў у 1908 годзе, у 1916 годзе ён выступае на вялікіх міжнародных кангрэсах. На з'ездзе славянаў у Празе, дзе ён выступае ад імя беларусаў, кажа пра беларускае адраджэнне. Ён выступае на з'ездзе панаволеных народаў Расіі у Лазане, дзе выступае ад імя беларускага народу і кажа пра палітычныя правы беларускага народу. Ён быў чалавекам, які запрасіў у Беларусь Андрэя Шаптыцкага,
І Андрэй Шаптыцкі прыехаў, і ён вандраваў па Беларусі, спрабуючы адрадзіць уніяцкую царкву. Ён лічыў, што уніяцтва як канфесія, якая здольная злучыць падзеленых на каталіцтва і праваслаўе беларусаў, уніяцтва яно можа дыграць сваю ролю. І Андрэй Шаптыцкі нелегальна, мітрапаліт, прыязджае ў Беларусі, ён тут ездзіць па краіне, сустракаецца са святарамі. І вельмі цікавы момант, што вось гэтыя рэчы ўсе яны давалі свой плён. Падымалася маладая Беларусь. І вось ужо ў 1912 годзе у Петербургу засноўваецца такі часопіс пад такой назвай «Маладая Беларусь». У гэтым часопісе працуе Ян Купала, там Антон Луцкевіч. Гэты часопіс утрымліваецца за кошт намаганняў Івана Луцкевіча. Інтэлектуальна беларускі часопіс. Ён лічыць, што патрэбна таксама, каб былі часопісы для дзяцей. Ён спрыяе заснаванню часопіса «Лучынка» для дзяцей. Таксама беларускі сельскагаспадарчы часопіс «Саха». І «Саха», і «Лучынка» яны ў Менску выдаюцца ў 1912-1913 годзе. «Саха» яна выходзіць пад рэдакцыяй Александра Уласава, які быў рэдактарам нашай Нівы. Пазней ён перадаў рэдактарства Янку Купалу, а «Лучынка» выходзіць пад рэдактарствам Алаізы Пашкевіч, цёткі. У гэты час пачынаецца Першая сусветная вайна. Першая сусветная вайна яна паставіла пад такую, скажем так, дылему, перад дылемай беларускую інтэлігенцыю. У 1915 годзе немцы пачынаюць наступаць. І фронт падзяліў Беларусь на дзве часткі. Гэта частка нямецкая, гэта была частка Ковенскай губерні, частка Віленскай губерні, большая частка Віленскай губерні і фактычна ўся Гарадзенская губерня. Гэты фронт стабілізаваўся на лініі Дзвінск, Паставы, Баранавіч і Пінск. Яшчэ напярэдадні нямецкага наступу расійскія ўлады забаранілі ўсе беларускія арганізацыі, апроч беларускага таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. Іван Луцкевіч, ён пачынае займацца пацярпелымі ад вайны. Ён пачынае займацца дапамогай тым, хто быў паранены, тым, хто быў выгнаны ў бежанства, тых, хто застаўся без жытла, без сродкаў для існавання. Беларуская арганізацыя дапамогі пацярпелым ад вайны стварае шэраг філіялаў фактычна па ўсёй Беларусі. У гэтай арганізацыі працуе Клаўдзіюш Душдушэўскі, які быў аўтарам чырвона-белага сцягу. У гэтай арганізацыі працуе Лукаш де Куцьмалей, баптысцкі пастар, які зрабіў першы пераклад Бібліі на сучасную беларускую мову. У гэтай арганізацыі працуе Максім Богданович, Зоська Верас і гэтак далей, і так далей. Іван Луцкевіч, ён прымае рашэнне застацца ў Вільні. Вільню ў верасні 15 году займаюць немцы, нямецкія войскі. І вось пад нямецкай уладай, пад нямецкай акупацыяй пачынаецца беларуская дзейнасць. Немцы дазволілі выкарыстанне беларускай мовы і нават стварэнне беларускіх арганізацый. У 1915 годзе ствараецца Беларускі народны камітэт, пазней Беларускі нацыянальны камітэт у Вільні. Фактычна Іван Луцкевіч становіцца на яго чале разам з сваім братам Антонам Луцкевічам. Яны засноўваюць дзіцячы прытулак «Золак». Яны засноўваюць новую беларускую газету, якая прыйшла на змену нашай Нівы, газету «Гоман». Яны ладзяць беларускае школьніцтва. Пры іх дапамозе ствараецца свіслацкая беларуская настаўніцкая семінарія. Пачынаюць рыхтаваць беларускіх настаўнікаў для школ, якія можна ўжо было адкрываць. Ствараюцца дзесяткі беларускіх школ. І мара Івана Луцкевіча, гэта, конечно, гімназія. Ён пачынае шукаць кадры, ён пачынае шукаць тых прафесараў, якія будуць выкладаць у беларускай гімназіі. У гэты момант надыходзіць вельмі важны такі перыяд у ягоным жыцці. Яму 35-36 гадоў. У гэты час ён пазнаёміўся з адной дзяўчынай. Яе звалі Юльяна, прозвішча Менке. Яна была з нямецкага роду, вельмі добра ведала нямецкую мову, і таму, як ён пісаў, была вельмі карыснай для беларускай справы. Таму што розныя дакументы патрэбна было падаваць у нямецкія урадавыя установы, канешне ж, безумоўна, нямецкай мове. Гэта дзяўчына, у адносінах з гэтай дзяўчынай у іх узнікае ўзаемная сімпатыя. Плюс да ўсяго Юльяна Менке, яна чалавек веруючы, яна лютэранка. І яна запрашае Івана на служэнні, яна запрашае на набажэнствы. І Іван, ён становіцца ўсё бліжэй і бліжэй да Хрыста. Вось гэта знаёмства, оно вельмі моцна паўплывала на яго. Перш знаёмства з Андрэем Шаптыцкім, а пасля з Юльянай Менке. І нават яго біёграфы пішуць, што ў канцы жыцця ён прыняў пакаянне, ён прымірыўся з Господам, ён стаў такім сапраўдным адроджаным хрысціянінам. Вельмі важны момант надыходзіць у 1918 годзе. 1918 год – гэта час, калі немцы пачалі наступаць. У Расіі адбылася бальшавіцкая рэвалюцыя,
А беларускі нацыянальны кангрэс, першы беларускі з'езд, ён быў разагнаны бальшавікамі. Бальшавікі, якія дэкларатыўна абвяшчалі, што яны дадуць права беларусам на самавызначэнне, на справе паказалі, што яны ніякіх правоў беларусаў не прызнаюць. Лінія фронту пачала рухацца на ўсход, і ў лютым немцы займаюць Менск. Вільня і Менск цяпер злучыліся. Значыць, беларускі рух у Вільні, беларускі рух у Менску, яны сталі па адзін бок фронту. І вось у гэты гістарычны момант у сакавіку, канцы сакавіка, 23 сакавіка 1918 году у Менск прыязджаюць браты Луцкевічы. І вось это гістарычны выступ яго на пасяджэнні Рады БНР, якая абвяшчае незалежнасць нашага краю. Гэты гістарычны выступ ён палягаў у тым, што Іван, будучы хворы, будучы вельмі складаным становішчы, такім фізічным, ён заклікае. Ён кажа, што гэта час абвясціць незалежнасць. Для гэтага часу, можа быць, мы і жылі. І вось это галасаванне, калі большасць галасуе за незалежнасць, і калі Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца вольнай і незалежнай, выдаецца трэцяя ўстаўная грамата, гэта час ягонай найвялікшай радасці, гэта час спаўнення ягонай мары. Здароўе ўжо падарванае. У 18 годзе ён працуе ў газеце «Гоман», ён працуе над стварэннем беларускіх школаў, рыхтуе беларускія кадры для беларускага універсітэту, над беларускай дыпламатыяй, але вялікі час ён проста лечыцца. Дзякуючы таму, што Юліяна Менке дапамагае яму з лекамі, дапамагае дастаць важныя прэпараты, каб хоць неяк працягнуць яго здароўе, яму вельмі цяжка дыхаць. Дзякуючы гэтаму яна яшчэ падтрымлівае ягоную такую працаздольнасць. І яшчэ адна мара яго здзейснілася 1 студзеня 1919 году. Гэта адкрыццё Віленскай беларускай гімназіі. Была створана першая беларуская гімназія, а значыць прыступка для стварэння беларускага універсітэту. Ён ужо разумеў, ёсць незалежнасць, ёсць гімназія, ёсць тое асяроддзе, якая будзе фармаваць беларускую інтэлігенцыю, кадры для будучай беларускай незалежнай дзяржавы. І гэта для яго было вельмі важным. Але здароўе было падарванае. У чэрвені 19 году ён ужо не можа працаваць увогуле. Яго выпраўляюць на курорт у Закапане, у Польшчу. Там паветра, там воды, там дагляд, там супакой. Ён развітваецца са сваімі блізкімі, развітваецца з братам Антонам. Антон у той час ён едзе ў Парыж на мірную канферэнцыю дабівацца правоў, прызнання правоў беларускага народу. Разумее, што не так даўно памёр Богданович. Богданович памёр у 17 годзе, 25 траўня ў Ялце. Ён разумее, што вярнуцца хіба не ўдасца. Гэта мы ведаем з успамінаў Юліяны Менке. У жніўні прыязджае да яго Юліяна, і апошнія дні ён кажа, што я прапаную табе руку і сэрца маё, і калі я застануся жывы, то будь маёй жонкай. Яна кажа, я згодная, але лёс склаўся так, што 31 жніўня 1919 году ён памірае. Ён памёр, яго пахавалі там, пазней яго магіла была страчана, месца магілы. Так ці інакш, сімвалічная магіла стаіць у Вільні на могілках Роса, там, дзе, дарэчы, цяпер пахаваны паўстанцы Каліноўскага і сам Каліноўскі. Аднак сімвал ягоны і дух ягоны, ён абуджаў многіх. Пра яго шмат пісалі, пра яго шмат, ёсць кніжка цэлая ўспамінаў. Ён стаў сімвалам новай незалежнай Беларусі. Беларусі, якая знайшла саму сябе. У 2018 годзе на месцы дома Луцкевічаў у Менску быў адкрыты памятны камень, ён знаходзіцца сёння ў сквере Янкі Купалы ў Менску. У Беларусі ягонае імя, канешне, ушаноўваецца, аднак ён дастойны значна большага. І на сённяшні момант мы можам сказаць, што менавіта дзякуючы Івану Луцкевічу, не толькі яму, але ў многім менавіта яму адбылося, стала рэальнасцю тое беларускае адраджэнне, той беларускі уздым, які называецца нашаніўскім, уздым пачатку 20 стагоддзя. Менавіта таму ягонае імя ўвайшло ў нашу гісторыю, і менавіта таму сёння мы маем незалежную дзяржаву, незалежную Рэспубліку Беларусь. Дзякуй за ўвагу.